Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы рады вітаць выкладчыкаў гістарычнага факультэта Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. Ну і вядома, слова капітанам, калі ласка, Станіслаў. Добры дзень. Добрый дзень, шановныя сябры. Наша каманда называецца «Красавік». Нам просто падабаецца і гэты месяц, нам падабаецца гэтае слово, вясна. Ну і вот таму мы вырашылі выбраць такую назву. Меня зовут Станіслав, разам са мной зараз члена нашай каманды, гэта Мікалай Мезга, дэкан гістарычнага факультэта, гэта Валентин Михедька, выкладчык нашай кафедры гісторыі Беларусі. Дзякуй, Станіслав. Віктор, калі ласка, вам слова. Добрый день. Наша команда называется «Листопад», бо гэта такая пара сталасці, пара падвядзення вынікаў. У гэты час ужо чалавек глядзіць, што ён зрабіў за лета. А потым пачынаецца ўжо зіма, калі, скажем так, што сабралі, то і ідзем. І зараз у гэтым конкурсе таксама мы будзем дэманстраваць, што мы ведаем па беларускай мове. Мяне зовут Віктор, вось побач са мной Вячеслав, ён старэйшы выкладчык на кафедры філасофіі, Марына, яна адміністратыўны работнік, яна працуе ў дэканаце, то есть яна нейкае кіраўніцтва тут. Ну, а сам я таксама выкладаю на кафедры філасофіі. Дзякуй вам вялікі. Шановныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Вітаю вас, шановныя удзельнікі чарговай гульні віктарыны. Прывітанне вам, паважаныя тэлегледачы, аматары роднага слова. Цешуся, што мы зноў з вамі разам. Гульцам зычу трапных адказаў, цудоўнага настрою, удачы і гонару за свае веды. А роднае слово няхай загучыць адмыслова. Шчыры дзякуй, шановны Святаслаў. Мы пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздум. І падказка ёсць у гульцоў. Схема слова бывае адна ці дзве літары ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі радасны сігнал. Няправільны адказ будзе пазначаны крыху інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першае, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Такім чынам пачынаем. Капітаны, руку на кнопку. Увага, першы слайд. Першым быў Станіслаў, гэта капітан каманды «Красавік». У вас ёсць 5 секунд на роздум вырашыць, што на малюнку і праверыць, падыходзіць тое ваша слова ў гэтую схему ці не. Так, у нас есть отказ, и отказывать будет Миколай. Мы лічым, что это апеньки. Гэта сапраўды апенькі. Ну, у множным ліку апенькі, у адзіночным апенька. Гэта правільны адказ. Ці удалося вам, Мікалай, у гэтым годзе схадзіць у лес? У гэтым годзе удалося. І ўраджай апенькаў добры ў гэтым годзе. Ну і добра. Дзякуй вам вялікі. Можна падтрымаць каманду. Гэта правільны адказ. Але капітаны не марудзяць, руку на кнопку. Наступны слайд. Як назваць гэтага чалавека па прафесіі, думае і другая каманда? Мы готовы. Будет отказывать Валентин. Мы думаем, что гэты чалавек муляр. Сапраўды так, беспамылкова. А як же вы думалі? Вядома, гісторыкі ўсё ведаюць. Так, наступны слайд. І зноў Станіслаў, а трэба назваць вось гэтае гразкае месца з бярвеннямі. Як мы яго па-беларуску назовём? Ну, мы подумали. І мы думаем, это тое, чаго вельмі шмат было ў нас на Палесе. Гэта грэбля. Беспамылкова. Увага! Наступны слайд.
Віктор, ваша чарга. Подумайте разом з командой. Хто адкажа, Віктор? Марына. Мы так думаем, што гэта вяселле. Сапраўды так. А вось у наступным заданні малюнка вы не ўбачыце, але літары будуць перад вами. Пастаўце іх у належным парадку і назовіце слова. За правільны адказ 2 балы. Возьмеце падказку, заробіце толькі 1. Каманды адказваюць па чарзе, капітаны на кнопку не націскаюць і спачатку літары для каманды «Лістапад». На роздум камандзе не патрабуецца ні секунды. Адказ ужо гатовы. Вячаслаў, калі ласка, якое слово зашыфравана ў клетачках? Я думаю, што гэта гарэза. І гэта правільны адказ. Вы маеце рацыю, малайчына. Ну і слова для каманды «Красавік». Вашы літары? Мы думаем, што гэта суніцы. І гэта правільны адказ. Малайцы. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем, атрымалі свае першыя балы 8 і 4. Гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны гульцы будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Удзельнік адной каманды будзе супрацьстаяць удзельніку другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу паспрачаюцца Валянцін і Марына. Мне срочно необходима ваша помощь. Першая была Марына. Мне тэрмінова неабходна ваша дапамога. Вы маеце рацыю, Марына. Няма чаго дадаць, малайчына. Наступный сказ для Виктора и Станислава. Ваше предложение вызывает досаду. Перший был Виктор. Ваша прапанова выклікае смутак. Гэта правильный отказ. Подтверждает наш эксперт Святослав Крупенько. Можно як синоним залишить. Можно было сказать неприемность, злость и нават прыкрасть. Дякую вам. Ну, а теперь Вячеслав и Миколай. Я очень благодарна вам за такое угощение. И перший был Миколай. 5 секунд до его есть, але перакладае и Вячеслав. Я вельмі удзячна вам за такі пачастунак. Літаральна за імгненне перакладаюцца словы і сказы. Дзякуй вам за беспамылковую гульню да гэтага моманту. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта Святослава Крупеньку. Шановныя гульцы, нядрэнна пачалі гульню. Паспяхова перадолелі даволі складаны этап размінкі. Справіліся і са слайдамі-малюнкамі, і літары паставілі на сваё месца ў крыжаванках. А пры перакладах смялей карыстайцеся сінонімамі. Дапамога – гэта яшчэ і помач, а слова «дасада» можа быць і прыкрасцю, і непрыемнасцю, і нават злосцю. Але няхай лепей вам зусім не спатрэбяцца падобныя словы. Хай на пачастункі нясуць толькі ласункі. Жадаю поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды дзякуем вам, шановны Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 10-8 на карысць каманды «Красавік». А наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс слоў рэдка ўжывальных не толькі. З 3 варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта. Залічыце на рахунак каманды 3 балы. Не атрымаецца свой варыянт адказу, паспрабуе даць сапернікі, заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда, якая на гэты момант набрала меншую колькасць балаў. Гэта пакуль «Лістапад». Першае слова для вас. Слова «тузін». Тузін – гэта рэмень, якім падпяразваюць адзежу. Высокапастаўленая, уплывовая асоба. 12 аднолькавых прадметаў. Скажем так, я ведаю такі выраз тузін санетаў.
Вось, і таму мы думаем, што гэта 12 аднолькавых прадметаў. Гэта дакладны адказ. Дзякуй вам, дзякуй. Наступнае слово для каманды «Красавік» слово «спіжарня». Спіжарня – гэта духоўка. Гэта лазня. Кладоўка. Гэта аказалось непростае для нас слово, і мы, параіўшыся, вырашылі, што адкажа Валентин. Мы думаем, што гэтае слово азначае кладоўку, дзе захоўваюцца прадукты харчавання. Гэта правільны адказ. Вы маеце рацыю. Нават тады, калі вы дакладна не ведаеце тлумачэнне гэтага слова, нейкім чынам вы знаходзіце правільны адказ. Наступнае слово – дзеяслоў для цудоўнай каманды «Лістапад». Што рабіць? Мітрэнжыць. Мітрэнжыць – гэта трывожыць, непакоіць. Гаварыць многа і без толку. Ухіляцца ад працы. Віктор Александрович, якія вашы прапановы наконт таго, што абазначае гэтае слово і хто адкажа? Ну, у дадзеным выпадку буду адказваць я. Мы сумняваемся. Але ў нас першы варыянт – трывожыць, непакоіць. Гэта правільны адказ. Ці інтуіцыя, ці ўсё ж такі веды? Ці вопыт? Не веды. Досвед. Віктор Александрович, гэта досвед. Дзякуй. Наступны дзеяслоў для каманды «Красавік» – лякацца. Лякацца – гэта адгукацца на кліч у лесе. Пужацца каго-небудзь. Прымаць лекі. Ну, пасля невялікага абмеркавання мы прыйшлі да высновы, што слово «лякацца» гэта азначае пужацца каго-небудзь. Сапраўды так, менавіта так гаварылі раней беларусы. Дзякуй вам вялікі. Наступны назоўнік, і ён для каманды «Лістапад». Мошаст. Мошаст – гэта прылада для коўкі металу. Дрэнны настрой, сум. Шаўковая тканіна з ворсам. Значыцца, зноў жа, скажу шчыра, што мы не ведаем, але мы адкажам. Хто адкажа, Віктор? Няхай Марына адкажа, у яе ёсць варыянт. Мы лічым, што мошаст – гэта шаўковая тканіна з ворсам. Ну а што яшчэ магла адказаць дзяўчына? Правільна, Марына, малайчына. І апошняе слово гэтага конкурсу для каманды «Красавік». Слово кароткае, з 4 літар, слово «лярд». Лярд – гэта топленае свіное сала. Чалавек, які хлусіць. Дабаўка пры ўзважванні тавару. Ну, мы калегіальна прыйшлі да высновы. Так, зараз адказ будзе даваць Мікалай. Мы параіліся, як сказаў Станіслав, і вырашылі, што лярд – гэта топленае свіное сала, старажытнае слово беларускае, якое сапраўды зараз ужо рэдка і ўжываецца калі. Гэта правільны адказ. На рахунку каманды «Лістапад» 17 ачкоў, а каманда «Красавік» у лідарах, у яе 19 балаў. Мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой на гэты момант меней ачкоў. 6 канвертаў, 6 выразаў менавіта перад вамі. Падумайце, які вы возьмеце. Мы возьмем другі. Другі канверт адкрыйце нам, калі ласка. Трымаць хвост абаранкам. Ці знаёмы вам такі выраз? Знаёмы. Вельмі добра. Толькі 5 канвертаў засталося для каманды «Красавік», які бяраце вы. Мы возьмем трэці. Трэці канверт, калі ласка, адкрыйце. Сляпіць вочы. Знаёмы выраз. Так. Капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць.
На выкананне гэтага задання даецца толькі 30 секунд. За гэты час вы мусіце падрыхтаваць 3 адказы. Першы адказ – гэта сэнс вашага выразу. Другі адказ – гэта той сказ, які вы складзяце з гэтым выразам. І трэці адказ – гэта сінонім, хаця б адзін, з беларускай мовы або адпаведнік з рускай мовы. Трэба падабраць менавіта фразеалагічны выраз. Працуйце. Камандзе «Лістапад». Пачынайце, Вячаслаў, які выраз быў у вашай каманды? В нашай камандзе дастаўся выраз трымаць хвост абаранкам. Сэнс яго, мы параіліся, вырашылі, што сэнс гэтага фразеалагізма ў тым, што, нягледзячы на ўсе цяжкасці, удары лёсу, быць бадзёрым, жыццелюбівым, жыццярадасным, вось такі сэнс. Гэта правільны адказ. Трымацца упэўнена, з гонарам, нікога і нічога не баючыся. Дзякуй вам вялікі, 3 балы вы ў скарбонку паклалі. Марына, працягвайце ваш сказ. Яна заўсёды была аптымістычным чалавекам і трымала хвост абаранкам. Дзякуй. Сказ залічаны. Яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. І ўрэшце Віктар, сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовай. Мы з рускай адпаведнік – это будет хвост пісталетам. Выключны выраз малайчына, а беларусы, дарэчы, маглі б сказаць трымаць высока галаву ці трымаць хвост трубой. Дзякуй. Максімальную колькасць балаў, менавіта 9, зарабіла ў гэтым конкурсе каманда «Лістапад». Апладысменты. Ну, а цяпер паслухаем адказы каманды «Красавік». Станіслаў, ці справіліся з заданнем? Ну, может быть, не цалкам, але мы паспрабавалі. Доўга раіліся, нам падалося, што нам выраз дастаўся трошкі больш складаны, чым нашым калегам па другой камандзе. Ну, тым не менш, у выніку такого калектыўнага абмеркавання да пэўных высноў прыйшлі. І мы лічым, што сляпіць вочы – гэта значыць уводзіць суразмоўцу ў зман, заведама казаць яму няпраўду. Гэта правільны адказ. Калі ласка, Станіслаў, сказ з гэтым выразам? У сваіх інтарэсах ён слепіць вочы ўсім. Залічаны сказ, яшчэ 3 балы вашы. І ўрэшце Валянцін, сінонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай. Ашукваць, падманваць, але ж гэта не фразеалагізм. Не, гэта не фразеалагізм. Пацірае рукі Віктар, таму што ён упэўнены, што беларусы часцей за ўсё, калі ўжо надараецца такі выпадак, абуваюць у лапці. Правда? Беларусы б сказалі: обувать лапти, гнуть дуги, россияне, втирать очки, пускать пыль в глаза. Ну, трошечки не хапіла часу, правда? Дякую вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Паважаныя гульцы, вы, як і заўсёды, малайцы. Цікавыя дасталі выразы і годна з імі расправіліся. Правільнае значэнне прывялі, цікавыя прыклады прыдумалі. А мне чамусьці успомнілася загадка, знаёмая яшчэ з дзяцінства. Ляжыць пад ганкам, хвост абаранкам. І хто ж гэта такі? Дык сабака. Ён заўсёды трымаецца з гонарам, упэўнена, дом сцеражэ. А да выразу «сляпіць вочы» маецца мноства сакавітых сінонімаў. Бакі забіваць, дурыць галаву, гнуць дугі, замыльваць вочы, настаўляць акуляры, кампасціраваць мазгі і шмат іншых. А я зычу вам поспеху па апошнім конкурсе. Шчыра дзякуем вам, шаноўны Святаслаў. На рахунку каманд 25 і 26 ачкоў. Вырвалася наперад каманда «Лістапад». Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы ў паэтычным заданні, па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што на гэты момант мае меншую колькасць балаў. Гэта пакуль каманда «Красавік». Першае заданне музычнае. Увага на экран.
О колькі раз прасіў я назначыць мне спатканне, о колькі раз хацеў я прызнацца ёй у каханні, ды ўсё перашкаджалі. Да. Ну, знаёмая ж песня. Знаёмая, вот самое крыўнае, что знаёмая, так и... Ды ўсё перашкаджалі, калі дзяўчыне верыць. Паводак вясенне то, а вот далей, на жаль, мы не можем узгадать. Ну што ж, на жаль, балы вось так адразу, усе 3 балы за частку адказа мы налічыць не можам. Давайте спытаем у каманды «Лістапад», ці ёсць у іх варыянт? Калі я правильно памятаю, там прымаразак шэры, штосьці такое. Прымаразак шэрань, абсалютна дакладна. Вось гэта веданне творчасці песняроў. Малайчына, Вячаслаў. Ну, наш эксперт падказвае, што балы ўсё ж такі трэба падзяліць. 1 бал за імкненне да перамогі для каманды «Красавік» і 1 бал камандзе «Лістапад». Песня «За вушніцу» гучала. Музыка Владимира Мулявіна, словы Максима Танка. Ну а выконваў ансамбль «Песняры». Вы без мяне гэта ведаеце. Музычнае заданне для каманды «Лістапад». Увага! Хтосьці мяняе жытло на правіску Монтана і забывае ў Штатах, як ліпа цвіце. Я застаюся навек, где грибные туманы, где накупали. 5 секунд прайшлі, і час адказваць камандзе «Лістапад». Дзе накупалі, вянкі паплывуць па вадзе. У нас такі варыянт. Гэта амаль што дакладны адказ. Я прапаную паслухаць, як жа спяваў чысты голас у арыгінале. Я застаюся навек, где грибные туманы, где накупали вяночки плывуть по воде. Я разумею вас, шановны Святаслаў, за невялікую недакладнасць наш эксперт раіць все ж таки зняць 1 бал і не 3, а 2 балы у скарбонку каманды «Лістапад». Ваши аплодисменты. Гучала песня «Я застаюся тут», музыка Константина Герашчанкі, словы Константина Цыбульскага. Ну а выконваў заслужны калектыў Рэспублікі Беларусь вакальны гурт «Чысты голас». Чарга паэтычнага задання і верш гучыць для каманды «Красавік». Усё лятуць і лятуць тыя коні, срэбнай збруяй далёка грымяць, старадаўняй літоўскай пагоні. Значит, наш адказ такі. Усё лятуць і лятуць тыя коні, срэбнай збруяй далёка грымяць, старадаўняй літоўскай пагоні, не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Гэта Максим Богданович і, адпаведна, верш «Пагоня». Станіслав, я скажу, што вы 6 балаў у гэтым конкурсе зарабілі, таму што, па-першае, працягнулі радок і беспамылкова назвалі аўтара Максим Богданович. Дзякуй вам за вашы веды. Ну а цяпер паэтычнае заданне для каманды «Лістапад». Я буду молиться и сэрцам, и думами. Распетаю буду молиться душой, каб чорныя долі змяцеліцца ў шумамі. Ужо не ляцелі над нашай зямлёй. Ось що это такое? Такая ваша прапанова. Ці ёсць версія у каманды «Красавік»? Так, у нас ёсць версія. Гэта верш «Молитва». Я буду молиться и сэрцам, и думами, распетую буду молиться душой, каб чорнай долі змяцеліцца і шумамі ўжо больш не кружылі над роднай зямлёй. Мы паслухалі і варыянт каманды «Лістапад», і варыянт каманды «Красавік». І той варыянт патрабуюць удакладнення, каб чорныя долі змяцеліцца ў шумамі ўжо больш не шалелі над роднай зямлёй. Менавіта так у паэта у вершы
Малітва. Разумею вас, Святаслав Геннадьевич, 1,1 бал. Вось так прапануе падзяліць балы наш эксперт. Згодныя? Згодны? Згодны. Ваши апладысменты тады згоду гэтую пацвердзяць. Ну, а камандзе «Лістапад» застаецца назваць аўтара. І ў такім выпадку вы атрымаце яшчэ 3 балы. Мы тут подумали, і як варыянт мы прапаноўваем Геннадзя Бураўкіна. На жаль, гэта неправільны адказ. Спытаем у каманды «Красавік». Мы не ўпэўнены, но мяркуем, што, магчыма, гэта Янка Купала. Гэта сапраўды так. Гэта Янка Купала. 2 балы на падборы. Зарабляе каманда «Красавік». Тэлегульня завяршаецца. Сёння першай стала каманда «Красавік». У іх 35 балаў. І трошечкі меней зарабіла каманда «Лістапад» 30 балаў. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.